Поважана старшиня Ради БНР, шановні гості, сябри. Я і наш проект «Волорачура» долучається до всіх сказаних раніше віншувань. Я зичу усім нам не спинятися, натхнять і натхняться, протягувати справу Білоруської Народної Республіки. Нам ёсць чим ганарыцца. Калі зірнуць на мапу, дзе святкуюць сёлета стагоддзя БНР, можна побачыць самыя розныя гарады амаль на ўсім кантыненце. 25 сакавіка – Дзень незалежнасці. Это той дзень, які павінен яднаць беларускія дыяспоры па ўсім свеце, незалежна ад узростаў і палітычных поглядаў. Дзякуючы актыўнай прысутнасці беларусаў замежжа ў онлайн-прасторы, гэта еднасць становіцца мацнейшай і больш адчувальнай. Цяпер мы можам святкаваць разам з сябрамі з Нью-Йорку, знаёмымі ў Варшаве ці аднакурснікамі ў Вільні. Колькі хвілін таму мы з вамі пабывалі на вуліцах Менска. Інтэрнэт-суполкі і інтэрнэт-супольнасці беларусаў свету далі новае дыханне беларускаму жыццю за мяжой. Папулярызуючы беларускую мову, пішучы пра беларускія навіны, адражаючы беларускія святы і аднаўляючы беларускую ідэнтычнасць, мы працягвалі справу заснавальнікаў БНР па ўсім свеце. Мы неверагодна усцешаныя, што беларуская дыяспора Чэхіі за апошнія гады працы стала адной з заўважных і дзейсных. Беларусы Чэхіі не проста не губляюць сувязі з Беларуссю, але наўпрост дапамагаюць тым, хто на радзіме. Многія з тут сёння прысутных ахвяравалі летась грошы на рэпрэсаваных, падтрымлівалі акцыі салідарнасці. Дзякуй вам за гэта. Не забываемся і сёння на салідарнасць з тымі, каго ўсё ж такі закранула хваля затрыманняў напярэдадні вялікага свята. У сувязі з гэтым дазвольце мне скончыць сваю прамову вершам чалавека, які цяпер знаходзіцца пад арыштам, Владзіміра Вітляева. Беларус чакала жаўтука, першага, яго высокай песні, і зляцеў з вясновых паднябесцяў 25-й дзень сакавіка. З намі ён цяпер, па век вякоў, будзе ісці перад усімі днямі, з белым-чырвона-белымі сцягамі, з воляю паперадзе сцягом. Са святам, сябры! Жыве Беларусь!